Мы маглі бы стаць планетамі. Па-за межы, па-за часы. Мы маглі бы заспяваць дуэтам. Так прыгожа, у два галасы. Мы маглі бы паехаць на мора і нарэшце пачуць цяпло. Але нельга глыбока выходзіць, бо цягне мяне на дно. Ты прабач, што цябе натхняла, што казала: «В вочы глядзі». Каб я толькі магла тады ведаць наступствы гэтай гульні. Што цяпер рабіць мне з каханнем? Можа, ведаеш? Падкажы. Я іду з другім на спатканне, адчуваючы, што на мяжы. Ты не будзеш глядзець мне ў вочы. Я не буду цябе натхняць. І, магчыма, ніколі разам мы не будзем дуэтам спяваць. І на мора мы не паедзем. Ці планетамі станем мы? Не. Не ў гэтым сусвеце. І не ў гэтым жыцці. Жыццё насамрэч цяжка справа. Ёсць таямніцы і сакрэты. Спасцігнуць усё ў ім складана. Няма гатовага рэцэпту. Не знайсці лісток з падказкай ці кароткай лёгкай сцежкі. І сэнс прыходзіць не адразу, а праз слёзы ды усмешкі. Цэлы час турбуюць змены. Памылкі робіш дзень ад дня і б'ешся галавой аб сцены, нібы слепое кацяня. Але заўсёды пасля ночы прыходзіць ціхае світанне. Глядзі жыццю прама ў вочы. У гэтым і ёсць тваё прызванне. Рабі, твары ды рызыкуй, адпраўляйся ў падарожжа, што б не сустрэў ты на пуці, нішто цябе зламаць не зможа. І хоць нелёгкае заданне шукаць у мітусні свой лёс, ты ведай, што ад нараджэння усе адказы ў сэрцы ёсць. Чаму верш павінен быць мудры? Мусіш удумвацца, шукаць глыбіню, драма, сэнсы, пражытыя цуды. А магу прэзентаваць вам хлусню. Мне жывецца так проста, як пташцы, не хвалюе сусветны хаос. Распраўляю крылы манашкай, уваходжу ў кармічны свой лёс. Падабаюцца мне людзі сістэмы і люблю з людзьмі дыскутаваць. Пра ўжонды, НФЗ, будзённыя праблемы. Як добра, што не мне іх вырашаць. Я спакойна усміхаюся мужчынам, што бачаць ва мне постаць Хрыста. Яны свята вераць, што сваімі плячыма буду пазбаўляць іх ад граху да 100. Я ў захваце ад паха бензіну. Не шкада 4 гадзіны жыцця на дарогу аддаць. Аўтобус, ад'язджаючы раней за хвіліну. Я гатова наступныя днямі чакаць. З лёгкасцю прымаю жыццёвае рашэнне, зачыняю вочы і пальцам у неба тык. А адказнасць пакладу яму да кішэні. Не дарма пазбаўляць яго ад граху да 100. Вы не верце, як казала, падману вас. Зараз у вершах можа быць і так. Але на апошняе праўду скажу вам. Прыйдзецца сэнсы шукаць у радках. Здесь точка. Ребус. Жывеш і так баішся быць сабой. Лягчэй прыдурвацца, хавацца, прыкідацца. Бо я ж не гэты і не то, я не герой. Як той казаў, лепш лішні раз не праяўляцца. За снеданне усмешкай разлічыўся, нешчырую, бо страх і час гнаць мусіць. Сядзіш 4-8-0, ці звыкся, ці змірыўся, так пачакаеш трохі і адпусціць. Я з цукрам не люблю. Ды не, хай будзе. Вядома, згодны, я заўсёды так, канешне, запішу, канешне, не забуду. Ды ну, сям'я і дзеці, скажаш, халасцяк. Вось так прачнуўся раз. А вакол ужо восень. І ўсё, ні страху, а ні кавы, нават часу. Ты гэта ты. Во, вспомніў. Толькі позна. Бо ўспомніць трэба было неяк так адразу. У гэтай колькасці сучаснай драмы, перавяртаючы старонку за старонкай, у пошуках сапраўднага фіналу все намаганні скручваюцца ў фотаплёнку. На ілюстрацыях шчаслівага жыцця пад чорнай фарбай гаснуць все надзеі. І праз суворы смутак на краю твая стаіць каханне мера, якая адлюстроўвае найлепшы лёс сярод усіх напісаных паветры. Мы больш не думаем, як добра нам жылося. Мы проста хочам, як у іншых цэлі. Мы не глядзім на заўтрашнія дні, а проста скролім моманты навокал. Бо наплеваць, што захаваецца за тым, хто дэманструе свой абразак новы. Навошта слухаць асабісты тэмп? Навошта марыць, будаваць і памыляцца? Прасцей за ўсё патрапіць у дзень, які належыць іншаму на лаўцы. І зразумець, што мы будуем іншы шлях і дадаем свае адчуцці ў фотаплёнку. Ну хопіць скроліць іншае жыццё. Хапай свае, пакуль ты не паклаў яго на полку. Бяжым, бяжым, куды бяжым, бяжым, бяжым. У нашых вачах то смутак, то страх, не заўважаем. Бяжым, бяжым, куды бяжым, навошта мы бяжым? Наш марафон скончыцца ўжо скора. Што пасля нас? Стой, стой. Зазірні ў мае вочы, пачуй пах свежай травы. Стой, пацалуй мяне в вусны, не стрымлівай слёз. Просто будь сабой. Бяжым, бяжым, куды бяжым, бяжым, бяжым. Ад сваіх слёз, ад смутку, ад роспачы і ад маршчын. Бяжым, бяжым, куды бяжыш? Ад сябе не ўцячы. Наш марафон скончыцца ўжо скора. Што пасля нас? Стой. Стой. Зазірні ў мае вочы. Пачуй пах свежай травы. Стой. Пацалуй мяне вусны. Не стрымлівай слёз. Просто будь сабой. Ува мне жывуць дзве дзіўныя істоты і ведуць вайну, забыўшы ціш і сон. Яны маюць розныя мэты і турботы, а спрэчка паміж німі толькі аб адном. Першая крычыць: «Наперад! Да зорак! Пераможам! Он шчыра в мяне веры і сілы надае!» Другі шапочу: «Споку! Усё гэта нам навошта?» І толькі хоча марыць, лежачы ў траве. Першы другого турзае, кляміць его ганьбою. Нельга жа на печы ўсё жыццё праспаць. Другі ўздыхне павольна, з пагадай і нудою. Ты лепш пачухай спінку, чым лямантаваць. Вайна добра Са злом. Ідзе ўжо шмат гадоў. Ну як хутчэй козла са злом то барацьба. І ў бітвы той, на праўдзе, я і ёсць казёл. Ды, шчыра кажучы, асёл таксама я. Тэлефон змоўк. Скончылася сувязь, я гляжу ў змрок. Неонавы цягнік вязе мяне адну ў лампавы спакой, які люблю. У торбе кубак кавы, вітаміны і абцасы. Каб выглядаць окей, уваходзячы ў масы. У думках тры календары. Часамі ён, яна, часамі і яны. Варшаўскі лістапад у гэтым годзе файны. Ёсць колеры, ёсць сонца, унікальна. Што? Ці дацягну да траўня без заняпаду духу? Мая харошая, залежыць, ці працягнем мы ў руху. Жыццё кіпіць, жыццё бурліць, жыццё пыхціць і зіхаціць, а я іду, жыццё жыву, а я хачу, а я змагу. Змагу пагрукацца ў дзверы і мне адчыняць, мне паверыць, змагу туды, змагу сюды, які ўздым без мітусні. Змагу ляцець замест хадзіць, больш спаць, менш есць, я кіну піць. Змагу кахаць замест любіць і сябраваць, а не служыць. Змагу, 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 усё змагу. Зязюлька, ці ж мала я ўжо раблю? Давай паціснем зіме руку і пражывем да траўня без заняпаду духу. Адбіткі нашых дзён ужо даўно мінулых мы складваем як пазлы кожны дзень. Не разумею, а чаму ж так глупа дэталькі не сыходзяцца? А мне хацелася б кахаць і быць шчаслівай, шукаць, знаходзіць, зменьваць, абіраць, не думаючы напярод і перспектыву, не параўноўваць, а проста адчуваць. Без страху, сумневу і дрожыкаў на целе ісці ўпярод, туды, дзе свет і цёпла навакол, але мой кожны крок срывае сэрца трэлі, і мозг крычыць: не разбурай свой дом. Я бегаю туды-сюды, як кулька, качуся па думках сваіх уніз. Я больш не чую слоў, не адчуваю руку, і хочацца крычаць: всё хопіць, супынісь. І больш не мае разумення праўды, ты блытаешся ў сваіх думках, і хочацца бяспечна і без драмы схаваць сабе маленькі чамадан.